Олександр Латвійович, були доброохотник. Одразу пропонував. Видите, каб вирішити питання, треба називати речі своїми іменами. Я лічу, що Білорусь окупована. Так, яна не трапляє під класичний термін окупації, але я з командою розпрацював законопроект об інтервенції. Коли ми признаємо, що Білорусь інтервенувана, ми маємо право на боротьбу і визволення. Ми маємо право на створення визволенчої армії. Скептики запитаються, а що нам це дасть? Ведаеце, я не скептик. Коли почалась повномасштабная война, я был у Польши, але 25 лютого я был уже на мяжи. Хотя разведка западная казала, Украину там что-то зруйнуют за 3 дни. Я поехал сюда, и я веру в украинскую нацию, я веру в ЗСУ. Коли б ЗСУ были скептиками, яны не зайшли на территорию России, яким так само казали, что засталося 3 дні. Господарство, на своєму узроўні, я так само уваходжу у УКР, я просто не лічу гэта нейкім моцным органам, я прасоўваю гэтую рэзалюцыю об інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь. Сёння я тут з вами, да, я не паспеў зарэгістравацца як спікер, але я прыехаў паразмаўляць наконт гэтага. Пытанне якое? Давайте называць рэчы сваімі імёнамі. А пачнем з таго, у якім статусе сёння знаходзіцца Рэспубліка Беларусь. Гэта ўсё ж таку саагрэсар ці гэта ахвяра і гэта акупаваная тэрыторыя. Але сёння можна даказаць, што яна інтэрвенавана. Пытанне да каго спікераў? Да ўсіх.